Тэрытарыяльны цэнтр сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва Маскоўскага района города Брэста існуе ўжо больш за 25 гадоў, і за гэты час Дзень абароны дзяцей стаў святам традыцыйным. Каля 800 дзяцей з асаблівасцямі развіцця сёння жывуць у Маскоўскім раёне Брэста. З іх 15 сем'яў, дзе выхоўваецца двое і больш таких дзяцей. Мы постоянно в течение года стараемся навещать, стараемся обследовать для оказания различных видов социальной поддержки. Это и оказание материальной помощи, и государственной адресной социальной поддержки, гуманитарной помощи. Мы проводим ряд концертов с приглашением сюда в территориальный центр. Ганна Суханова разом з мужем выхоўвае двух дзяцей, сыну 20 гадоў, дачцы 18. І адрасная дапамога не толькі ў Дзень абароны дзяцей, для іх вельмі важная. Таму візіт да іх казачных герояў, клёпы і топы – гэта сведчанне таго, што людзі не засталіся сам-насам са сваёй праблемай. Аб іх ведаюць і дапамагаюць, і не толькі ў свята. Ну, конечно, такие акции нужны и важны и для детей, и для родителей. Для таких детей, которые ограничены в своих возможностях, они вдвойне важны, потому что они не остаются одиноки, они вместе с обществом, они вместе со всеми. Для них приятно, что к ним приходят гости, что их не оставляют без внимания. И нам, родителям, это тоже приятно. Усе сем'і ў Маскоўскім раёне, дзе выхоўваюцца дзеці з асаблівасцямі развіцця, трапілі ў гэты дзень у сферу ўвагі супрацоўнікаў тэрытарыяльнага цэнтра сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. А дзецям было асабліва прыемна, што казачныя героі клёпа і топа завіталі менавіта да іх. Разам пелі песні, рассказывали вершы. Я желаю всем детям здоровья крепкого, родителям, конечно же, терпения, внимания и доброты. Юрий Печур, Сергей Матвійчук, телерадиокомпания «Брест».